Прывітанне, я Наталья Чырвонцава, і зараз мы паговорым пра выцінанку і аб тым, як зрабіць выцінанку з раслінным такім арнаментам, і паговорым так, як у нас зараз будзе купалле, то мы паговорым о купальскіх зёлках. Па-першае, я выкладчык каледжа музычнага, выкладаю на дэкаратыўна-прыкладным аддзяленні, і уже афіцыяльна прызнана, што у нас існуе маладзечанская школа выцінанкі. Пачынала займацца з гэтай справай адраджэннем выцінанкі мая матуля Вікторыя Мікітаўна Чырвонцава. У яе я і вучылася гэтаму майстэрству. І маладзечанская школа выцінанкі, яна існуе ўжо больш за 20 год. І мы напрацавалі вельмі шмат матэрыялаў такіх, якія можна паглядзець у нас, прыйшоўшы да нас на экскурсію. І у нас праводзяцца розныя мерапрыемствы, напрыклад, сімпозіумы, прысвечаныя выразанню з паперы, на якія прыязджаюць госці з усяго свету. Так што на наступны год я запрашаю, это будзе ў чэрвені, гэты сімпозіум, і можна будзе паглядзець, якіх высот, вяршынь дасягнулі выцінальшчыкі з усяго свету. А зараз мы паговорым аб свяце купалля, і менавіта купальскія зёлкі. Лічыцца, што у гэты час і травы і дрэвы, яны маюць магічныя такія асаблівасці, і асабліва ёсць такія казкі, легенды аб тым, што уся расліннасць пачынае гаварыць. Дрэвы перамяшчаюцца, і расліны, яны нейкую такую вялікую сілу маюць. І расліны трэба адпаведныя травы збіраць менавіта ў гэты час. І адна з раслін, якую я вам прапаную паглядзець, гэта называецца светаяннік ці зверабой. Чаму ён называўся светаянік? Таму што ён это расліна, которая была присвечена святому Яну. Хрысціянская такая сімволіка была. Чаму хрысціянская? Таму што гэта расліна, кветачка, мае 5 пялёсткаў, як 5 ранаў Хрыста. У яе зялёныя лісточкі, яны так крыж-накрыж ідуць, 2 па 2. Яны разварочваюцца, і калі глядзець зверху, то можна пабачыць, што гэта крыжык. Таксама, хрысціянская сімволіка. А чаму яна называецца расліна зверабой? Таму што яна шкодная для жывёл, якая можа пашкодзіць сабе здароўе, калі з'есць у траўцы гэтую расліну. А для чалавека эта расліна вельмі лекавая. І я зараз пакажу вам выцінаночку. Менавіта вось зараз я выразала яе. Вось гэта расліна. Я не прыклеіла яе. Паперцы бархатнай, што яна трошкі гойдаецца, але сэнс выцінанкі тое, што яна такая жывая. Гэта не проста друкаваная прадукцыя, якую вы можете пабачыць зараз на майтках ці яшчэ дзе-небудзь, а вось выцінанка гэта папера, і папера, якая можа гойдацца з фонам, яна гуляе праз святлоценевыя адносіны такія. І так, вось гэта стылізацыя гэтай расліны светаяніка ці зверабоя. Я выбрала такую форму сусветнага дрэва. Сусветнае дрэва – гэта вельмі такая старажытная форма, якая ва ўсіх народах, у народаў яна ёсць у дэкоры. Гэта зямля, гэта сярэдняя частка і нябесная такая частка. Фармальна падзяляецца на 3 часткі.
ну, зямельку, можна карэнчыкі рабіць. Я тут зрабіла зямельку, такую почку нейкую з траўкай, там упрыгожваннямі рознымі. Сярэдняя частачка гэта такія бутончыкі гэтай расліны. Ну а ўверсе гэта кветачкі. Кветачкі яны пяціпялёсткавыя, і калі вы узгадаеце, яны такія вельмі шмат маюць тычынак, і яны як карона зверху. Таму вось такая стылізацыя, што гэтыя тычынкі аж за лісцікі вылазяць. Ну, гэта адна з інтэрпрэтацый гэтай расліны. Яе можна па-рознаму вывучаць і неяк зрабіць з яе мастацкі вобраз. Ну, я хочу трошки узгадаць, як матуля мяне вучыла любіць расліны. Аднойчы, калі мне гадоў было 4-5, відаць, мы знайшлі маленькую раслінку з жоўценькім кветачкай зверху, і яна была засохлая, ляжала з карэнчыкам. Мы принеслі яе ў хату і пасадзілі ў гаршок і палілі вадзічкай. І вадзічка яна праходзіла праз глебу, і такі піск нейкі тонкі быў. І матуля казала, што бачыш, яна з табой размаўляе, яна табе дзячыць, што ты яе спасла. І я не паверыла спачатку, а потым вось гэта адклалася глыбока-глыбока. Таму, калі, напрыклад, знахарка, яна збірае траўкі, яна з імі размаўляе. І сіла травак павялічваецца, таму што любая траўка, любы кусцік – гэта жывая істота. І калі ты з ёй усталюеш контакт, то сіла гэтай расліны, яна перайдзе да цябе, і табе будзе добра. Таму я да чаго гэта вяду. Калі мы робім нейкі твор мастацтва, асабліва калі мы працуем з расліннымі формамі, вывучаць расліну мы павінны размаўляць. Калі мы вывучаем расліну, мы размаўляем з ёй. Потому что у кожнай раслінкі адпаведныя лісцікі, ветачкі, і ўсё, калі мы звяртаем на это увагу, то мы усталёўваем контакт нейкі. І без гэтага нельга стварыць нейкі дастойны вобраз. Я думаю, што нашы бабулі, якія вышывалі, ткалі расліны на посцілках, яшчэ дзе-небудзь, у іх быў гэты такі тонкія стасункі з раслінамі, з жывёламі, ўсё, з чым яны, то, што яны бачылі кожны дзень. І так, зараз мы пераходзім уже к тэхніцы выцінанкі. Выцінанка – гэта вельмі простая рэч. Гэта папера, аркуш паперы, які складаецца проста, мы склалі, невялічкую паперку бярэм, і яна аснована на прынцыпе сіметрыі. Я карыстаюся нажніцамі ў даным выпадку, але гэта не адзіны інструмент, якім можна рэзаць паперу. Яе можна выбіваць цвічком заточаным, можна ножыкам выразаць, можна наогул рваць. Гэта ўсё тэхнікі, якія былі характэрны для беларусаў. І раней мы лічылі, што выцінанка робіцца толькі выразаннем нажніцы і папера. Но потым пашыраецца даследаванне нейкія этнаграфічныя. Мы бачым, што любым інструментам, які можа дэфармаваць гэтую паперу, можна рабіць выцінанку. Але што ў аснове астаецца, гэта прынцып сіметрыі. І на гэтым прынцыпе мы на адным баку наносім малюнак, на другім яго выразаем, разварочваем, і атрымліваецца выява. Я тут прыгатавала трошки тое, што першапачаткова было. Вось гэтая расліна, яна, бачыце, я тут малявала алоўкам нават, нешта такое, таму што яна вялікая выява, але лічыцца найвышшы такі прафесіяналізм, калі ты бярэш
вялікія авечыя ножніцы, просто аркуш паперы складаеш, і тут з свабодным выразаннем у тебе атрымліваецца нейкая такая складаная выява. Ну, я, каб уже не памыліцца, так я ўжо малявала алоўкам, але я не заўсёды дакладна выразаю, потому что я тут наметила. Бывае так, мне падаецца, што яно будзе лепш, калі я пайду за рукой, як яна рэжа, так і будзе. І паглядзіце, што я першапачаткова вельмі простыя такія ясныя формы, кветачкі, гэтыя кружочки такія, лісцікі. Ну, тут больш дакладна. Наогул робіцца спачатку ад крупнай выявы к больш мелкай выяве. І зараз мы паспрабуем выразаць. Трэба адпусціць на волю Божую коровку, якая з двумя чырвонымі кропачкамі, вельмі такая. Яна павінна нам дождь принести, поляціць. Итак, значит, я покажу, потому что мы не поспеем выразать вельмі складаную композицию, але одна кветочка у нас атрымаецца. Итак, калі вы падрыхтавалі ножніцы і паперу, просто складзіце паперу удвая, і мы зараз зробім такую кветку. Значит, гэта кветка у нас будзе, ну, як бы паўтараць недзе гэтую структуру. Яна будзе мець шмат лісцікаў і зверху. Итак, листы можно наметить. Я зараз тут намалюю. Но можно и без малюнка это все робить. Листики такие будут. И сверху кружочек. И начинаем вырезать. Нешта там як бы не зусім адрезалася, можна потім развернувши, подправлять малюнок потім. До речі, кажуть, що ходив купальський дядок з кошиком, і що у кошику у яго були зёлки, гаючие зёлки. И треба было мець з сабой белый абрус, і калі ты побачыш у лесе гэтага дзядка, хутенька кінуць гэты абрус, ушанаваць гэтага дзядка, і ён дасць табе, кіне одну кветку з кошыка. І гэту кветку, далі Бог, трэба было разрэзаць правую далонь і засунуць под скуру, потому что нячысцікі яны палявалі гэтымі кветкамі, якія маглі им так само дать некую силу, и треба было поедно сховать это все. Ну, вот я простейшая кветочка такая. Поглядим, что у меня атрымалася. Вот. Нешта такое повинно у вас быть с этой аркуш, який поставлю тут. На белом она будет больше деликатно. Вот это заготовка. Наша заготовка для будущей рослины. Мы можем тогда прорезать тут, но я покажу зараз листики. Обработка краёчка листика. Листик, ён, калі вы побачыце, ён можно абагульніць гэта ўсё, але у яго ёсць такія тоненькія зубчики по краю, а у некаторых раслінах яны вельмі мелкія, прыгожыя такія зубчики, і мы можем гэтыя зубы такія выразаць. Это вельмі будзе прыгожа. Значит, краёчак мы. Ножнички у нас маникюрные и вельмі добра заточенные. У меня обмотаны, гэта каб не псаваўся, калі шмат працуеш, и оно рэжа руку, таму я обматываю заўсёды ножнички. И добра, калі кончики они такие дастаткова вострые, потому что есть такая манера выразания, калі трэба дірку унутры прорэзаць, трэба проколупаць дірачку гэтым ножницами и тады выразаць вельмі тонко так.